Ганна і Вера. Рабенькі кур. Гэта тое самае, як злы ос або надакучлівы мух. Гэта палка. 40 балаў. Мёд бывае з дрэва. Дрэва, якое гэта дрэва? Чаму манька левая рука? Як же тады звалася правая? Я просто памятаю по праграме. Ні трамвая, ні метро ў Гомелі няма. Мел? А по-беларуску? Я не ведаю. Праляцеў імкліва час, вось і ўся гульня ў нас. Калі нешта з нечым трэба параўнаць, беларусы не забываюцца на прыназоўнік «за» і абавязкова яго ўжываюць. Дужэйшы, мацнейшы, прыгажэйшы. За каго ці што? Толькі так і не інакш. У эфіры інтэлектуальна-забаўляльная праграма «Сваімі словамі». Я Алена Трацэнка, і мы пачынаем. Сёння правяраць на трываласць свае веды па мове і літаратуры, а таксама выпрабоўваць сваю рашучасць і вытрымку будуць Ягор і Вікторыя, Ганна і Вера. Добры дзень, шаноўныя. Ягор, калі ласка, вам слова. Я вучань гімназіі номер 58 горада Гомелі. Мяне вельмі падабаецца гісторыя, замежная мова, а таксама музыка. Дзякуй, Ягор. А ў якім класе вы вучыцеся? Я навучаюся ў 10 класе. Дзякуй, Ягор. Калі ласка, Вікторыя, слова вам. Добрый дзень. Я вучаніца таксама 58-й гімназіі горада Гомеля, імя Фёдора Петровича Газа. Я дагэтуль займалася вакалам і тэатральнай студыяй. Зараз я вывучаю беларускую мову. Цудоўнае захапленне. Ганне слова, калі ласка. Прывітанне. Я вельмі люблю ствараць відэафільмы і вывучаць беларускую мову. Якія цікавыя ў вас захапленні. Дзякуй. Дзякуй, Ганначка. Верачка, калі ласка. Мы з Ганнай аднакласніцы. Раней я займалася маляваннем. Зараз я вучуся граць на гітары. Дзякуй вам вялікі. Шаноўныя ўдзельнікі, за ходам нашай гульні назірае мовавед, пісьменнік Святаслаў Крупенька. Яго парады дапамогуць нам сваімі словамі валодаць больш дасканала. Шчыра вітаю сённяшніх удзельнікаў чарговай гульні віктарыны сваімі словамі. Маё шанаванне і вам, дарагія нашы тэлегледачы. Гульцам зычу трапных адказаў, трошачкі ўдачы, усім нам цудоўнага настрою. Думаеце па-свойму, па-свойму кажыце, родным словам даражыце. І ведаеце, у мяне ў кожнай кішэньцы ёсць балаў па жменьцы. Усяго 30. Той, хто здольны эксперта здзівіць, тыя балы сабе зможа ўхапіць у канцы нашай праграмы. Таму старайцеся, шчыруйце. Гуляем? Як кажуць беларусы, адна галава добра, а дзве лепей. Удваіх лягчэй дамовіцца і прыйсці да адной высновы. Не бойцеся даваць адказы. Вось такі мілагучны сігнал дапаможа вам зразумець, што вы на правільным шляху. А няправільны адказ будзе пазначаны вось гэтак. Каб паспяхова справіцца з першым заданнем, трэба ведаць яго ўмовы. Давайце з імі пазнаёмімся. Каманды падбіраюць да пэўнага слова сваё, каб атрымалася словазлучэнне ці аснова сказа. Падае сігнал каманда, якая першай здагадалася. За кожны правільны адказ 10 балаў. Пачнем з таго, што я прапаную вам назоўнікі, вы падбіраеце да іх прыметнікі. Першае слова ганчар. Не спяшаліся дзяўчаты, а Ягор і Вікторыя і ўвогуле, па-мойму, не збіраліся націскаць. Калі ласка. Умелы ганчар. Гэта правільны адказ. Умелы, рухавы, малады ганчар. Трымайце руку на кнопцы, я вам такую параду дам. Валошкі. І першымі былі Ягор і Вікторыя. Прыгожыя валошкі. Гэта правільны адказ. Прыгожыя, сінія або блакітныя. Наступнае слова стагоддзе. Верачка і Ганна, калі ласка. Цяжкае стагоддзе. Бывала такое. Мінулае, будучае, залатое. Добра. Яшчэ адно слова. Раніца. І зноў Вера і Ганна. Свежая раніца.
Гэта правільны адказ. Раніца можа быць сонечнай, хмурай, добрай і свежай, чаму не? Дзякуй. Зараз я прапаную вам прыметнікі у пэўнай форме, а вы падбірайце да іх назоўнікі. Бязмежны. Вікторыя і Ягор, калі ласка. Бязмежны вандроўнік. Бязмежным можа быць прастор, путь, час. Шкада, але правільны адказ у вас наперадзе, Ягор. Увага, наступнае слово. Загадкавая. Вера і Ганна. Загадкавая мелодыя. Гэта правільны адказ. Дзяўчына, усмешка, постаць і мелодыя, так. Яшчэ адзін прыметнік – рабенькі. Ганна і Вера. Рабенькі кур. Шкада, муж курыцы не кур, а певень. Так што адказ залічым як неправільны. Рабенькі сабачка, рабенькі кафтанік. Наступнае слово – жытні. Вера і Ганна, калі ласка. Жытні квас. Гэта правільны адказ. Жытнім можа быць хлеб, бохан, каравай. Ну, а цяпер я прапаную вам дзеясловы, вы падбіраеце да іх прыслоўі. Паглядзім, як вы справіцеся з наступным заданнем. Гаварыць. Гаварыць. Вера націснула на кнопку. Ганна, Вера, хто будзе адказваць? Гаварыць гучна. Гэта правільны адказ. Слово «кинуть». Націснула Вікторыя і, пэўна, Ягор будзе адказваць. Ці Вікторыя? Я. Калі ласка. Сильно кинуть. Сильно по-руску, моцна по-беларуску. Запомніце гэтае слово. А яшчэ кінуць можна далёка, учора, ззаду кінуць, удала кінуць. Вось такія варыянты. Дзеяслоў хваліць. Калі ласка, Верачка. Хваліць моцна. Моцна хваліць, залічылі. Можна шчыра пахваліць, гучна пахваліць, няспешна. Я вас хвалю шчыра. Вы цудоўныя, шаноўныя мае вучні, малайцы. Апошні дзеяслоў рэзаць. Ягор і Вікторыя, калі ласка. Рэзаць спрытна. Гэта правільны адказ. Можна рэзаць спрытна і медленно, можна дробна, умела і няўмела. Дзякуй, малайчына. Выдатна. Каманды хутка справіліся з першым заданнем і на гэтую хвіліну лік у гульні 20-70. Першы этап пройдзены паспяхова. Цяпер паглядзім, як сяброўская падтрымка працуе на адлегласці. У гэтым гульнявым эпізодзе удзельнічаюць два сапернікі, якія прадстаўляюць розныя каманды. Але спачатку пазнаёмімся з умовамі конкурсу. Сапернікі тлумачаць сэнс хітрых беларускіх слоў. Выбіраюць з 4 варыянтаў адзін правільны. Адказвае гулец, які першым падасць сігнал. За кожны правільны адказ 10 балаў. У гэтым конкурсе удзельнічаюць сапернікі. І я проста ўпэўнена, што першым да гэтай стойкі пойдзе Ягор, а вось хто з ім будзе гуляць, я не ведаю. Гэта будзе Ганна ці Вера? Адкажыце, дзяўчаты. Гэта буду я. Ну што ж, Ягор і Вера, запрашаем вас да званочка. Менавіта вам давядзецца зараз тлумачыць сэнс незразумелых, а можа і знаёмых слоў. Першае слово для вас. Апалонік. Што гэта? Вязень, лыжка, скульптура ці бок судна. І першым быў Ягор. Калі ласка, Ягор. Я лічу, што апалонік – гэта скульптура. Ягор, гэта не скульптура. Апалонік – гэта вялікая лыжка, якой разліваюць страву. А яшчэ, дарэчы, апалонікам завуць маленькую жабку. Наступнае слово – рунь.
Што гэта? Усходы пасеваў, шэрсць, раніца ці вольныя людзі? Верачка, калі ласка. Мне здаецца, што рунь гэта ўсходы пасеваў. І гэта правільны адказ, малайчына. Зялёныя ўсходы азімых пасеваў. Наступнае слово мянтуз. Гэта шнурок, памяшканне, адзенне ці рыба. І зноў Верачка, калі ласка. Мне здаецца, што мянтуз гэта адзенне. Вера, гэта не адзенне дакладна. Прэснаводная драпежная рыба сямейства трасковых. Па-руску гэта налім. Апошняе слово для вас – каляндра. Гэта блакнот, расліна, свята ці страшыдла. Першым быў Ягор, калі ласка. Каляндра гэта расліна. І гэта правільны адказ, малайчына. Расліна, якая выкарыстоўваецца як прыправа. Па-руску карыандр, па-беларуску каляндра. Малайцы, цудоўная гульня. Праходзьце, калі ласка, а дзяўчат чакаем каля званочка. Вось гэта падрыхтоўка. Я цяпер бачу, што і Ганначка, і Вікторыя вельмі хочуць пакласці ў сваю скарбонку колькі дзесяткаў балаў. Руку падрыхтавалі, першае слово для вас. Мыслік – гэта грыб, парта, вучань, інструмент. Першай была Вікторыя, калі ласка. Я лічу, што мыслік гэта грыб. Такі прыгожы мыслік, але не грыб. Інструмент для прабівання дзірачак у метале ці скуры. З дапамогай мысліка можна, напрыклад, самастойна зрабіць друшляк. Наступнае слово кіях. Гэта палка. Калі ласка, Вікторыя. А я лічу, што кіях гэта кукуруза. Гэта правільны адказ. Пачатак кукурузы называецца кіях. Дзяўчаты, а ці ведаеце вы наступнае слово? Трускалкі. Гэта ягады, арэхі. Калі ласка, Вікторыя. Трускалкі гэта ягады. Гэта ягады сапраўды, пахучыя чырвоныя ягады. Клубніцы і суніцы так называюць. Наступнае слово ёўня – гэта страва, хвоя, збудавання, дубец. Ганначка рашылася. Ёўня гэта збудаванне. Цудоўна! Памяшканне для сушкі снапоў перад маладзьбой. Дзяўчаты, гэтыя апладысменты вам. Праходзьце, калі ласка. Настаў час даць слова нашаму эксперту Святаславу Крупеньку. Шаноўныя гульцы, прыемна азначыць, што ўсё ідзе пакуль добра. У першым туры да прапанаваных Алёнай слоў вы добра дастасавалі свае. І атрымаліся вельмі цікавыя словазлучэнні. Хачу адзначыць наступныя. Мелодыя атрымалася загадкавая, квас жытні. А вось рабенькі кур падыходзіць не вельмі. Гэта тое самае, як злы ос або надакучлівы мух. Хітрыя словы даваліся не адразу, але вы ім таксама далі рады. Цяпер ужо будзеце ведаць, што Апалонік – гэта вялікая лыжка, чарпак. Памятаеце, у Якуба Коласа ў паэме «Новая земля». І Апалонік то і дзела, па дзежцы боўтаў, жвава, смела. Ну што ж, пачувайцеся смялей, будзем рухацца далей. На рахунку Ягора і Вікторыі 50 балаў. А дзяўчаты Ганна і Вера зарабілі 90. Мы пераходзім да наступнага, трэцяга этапу. Трапныя народныя выразы яскравыя і вобразныя. Узбагаціць імі сучаснае маўленне дапаможа наступны конкурс. Увага, яго умовы. Каманды вызначаюць правільнае тлумачэнне фразеалагічных выразаў. Адказваюць па чарзе. Кошт правільнага адказу – 10 балаў за адзін фразеалагізм. Увага! На гэты момант у Ягора і Вікторыі меней балаў. Менавіта ім трэба будзе выбіраць з тых канвертаў, якія зараз з'явяцца на экране. Паглядзіце. 2 канверты. У кожным з іх 4 фразеалагізмы і 4 іх значэнні, якія трэба будзе супаставіць. Складанасць у тым, што, па-першае, выразы з'явяцца не ўсе разам, а
па чарзе і па-другое. Толькі напрыканцы выпрабавання вы даведаецеся, ці ўдалося вам пазбегнуць памылак. Калі ласка, які бераце? Я бачыла, што вы ўжо дамовіліся, так? Мы берем першы. Першы канверт. Вы бачыце тлумачэнні з першага канверта падмануць, заблытаць, моцна запомніць і вельмі стаміцца. Шаноўныя ўдзельнікі, я хочу вас папярэдзіць, што адно і тое ж тлумачэнне можна выкарыстоўваць 2 і 3 разы, але у такім выпадку вы будзеце набіраць толькі 5 балаў. Зразумелі? Ну а цяпер першы ваш выраз. Збіць стропу. Калі ласка, гэта падмануць, заблытаць, моцна запомніць або вельмі стаміцца. Збіць стропу – гэта адзначае заблытаць. Добра, прынялі ваш адказ. Мы зараз не будзем ведаць, правільны гэта адказ ці не. Толькі напрыканцы выпрабавання даведаемся. Другі выраз, калі ласка. 7 патоў выліць. Што гэта значыць? Мы упэўнены, што фразеалагізм 7 патоў выліць, і яго тлумачэнне вельмі стаміцца. Так, прынялі ваш адказ. Добра, яшчэ 2 фразеалагізмы у вас засталіся. Трэці. Запісаць на лбе. Мы вырашылі, што фразеалагізм запісаць на лбе мае тлумачэнне моцна запомніць. Добра. І апошні выраз. Абвесці вакол пальца. Ну, засталося толькі падмануць. Таму адказвай ты, давай першы. Усё? Падрыхтаваліся? Так. Я лічу, і Ягор лічыць, што фразеалагізм «абвесці вакол пальца» мае тлумачэнне «падмануць». І гэты варыянт прынялі. Як думаеце, Ягор, Вікторыя, ці правільна вы супаставілі ўсе свае фразеалагізмы? Я лічу, што правільна. А Ягор як лічыць? Раджусь. Вы пагаджаецеся. Ну, цяпер давайте паглядзім. 4 варыянты супалі. Вы малайцы. Такое не часта, але здараецца ў нашым праекце. Ёсць бонус для тых, хто адказвае правільна. Гэта 3 скрыначкі. У іх хаваюцца 40, 30 і 20 балаў. Колькі ў якой, мы не ведаем. А вось даведаемся тады, калі вы якую-небудзь выбераце. Дамаўляйцеся. Чырвоная падыдзе? Добра, мы выбралі чырвоную. Чырвоную, ружовенькую. Так, скрыначку паглядзім, колькі ў ёй. 40 балаў. Каб вы не сумняваліся, колькі балаў у блакітнай і зялёнай, каб не думалі, што там схавана 100 і 80. У іх 30 і 20. Выпрабаванне для вас, шаноўныя Вера і Ганна. Гэта вашы тлумачэнні. Дарэчна сказаць, памыліцца, запомніць, перахваліць. Першы выраз. Узнесці на шчыт, дзяўчаты. Вось такі няпросты вам фразеалагізм трапіўся. Гэта дарэчна сказаць, памыліцца, запомніць ці перахваліць. Узнесці на шчыт, гэта перахваліць, так? Я таксама так лічу. Мы упэўнены, што узнесці на шчыт мае тлумачэнне перахваліць. Перахваліць. Добра, я прыняла ваш адказ. Наступны фразеалагізм. Трапіць у цэль. Сказаць. Я таксама так лічу. Мы з Ганнай вырашылі, што трапіць у цэль гэта значыць дарэчна сказаць. Добра, прынялі і гэты ваш выраз і тлумачэнне. Наступнае. Даць маху. Я лічу, што гэта значыць памыліцца. Я таксама так лічу. Мы з Ганнай вырашылі, што даць маху гэта значыць памыліцца. І гэты варыянт прынялі. І апошні ваш выраз. Завязаць вузелок. Мы лічым, што завязаць вузелок гэта запомніць. Як хутка яны спраўляюцца з фразеалагічнымі выразамі. Цудоўна. Дзяўчаты, і гэты варыянт ваш прынялі. Ну што ж, пацікавімся? Давайте.
Дзяўчаты, 40 балаў вашы віншуем. А вы памятаеце пра скрыначкі? Ганочка, якую бераце? Блакитную. 30 балаў вашы. Малайцы. Цікава, дзе хаваліся 40 ачкоў? 40 былі ў ружовай, не памянялі. Ну, дзяўчаты, нічога страшнага. 30 гэта не 20, праўда? Цудоўна. Лік на гэтую хвіліну. У Ягора і Вікторыі 130 балаў, 160 у Ганны і Веры. Разумець адзін аднаго моўчкі – гэта талент, а з паўслова старанне плюс інтуіцыя. Паглядзім, як яны спрацуюць у вас у 4-м туры нашай віктарыны. Але спачатку паслухаем умовы конкурсу. Гулец апісвае прадмет па-беларуску, не называючы яго, каб партнёр здагадаўся. На тлумачэнне кожнага малюнка не больш як 10 секунд. Каманды гуляюць па чарзе. Кошт правільнага адказу – 20 балаў. Умовы конкурсу зразумелы, і зараз мы чакаем Ганну і Веру ля званочка, калі ласка. Смелыя дзяўчаткі першымі выйшлі да гэтай стойкі, і цяпер яны будуць і тлумачыць, і разгадваць. Першы слайд на экран. Гэта жывёліна, яна зялёнага колеру, жыве на балотах, квакае. Гэта жаба. Так. Гэта правільны адказ, цудоўна, дзяўчаткі. Наступны слайд. Простая мова ўзносіцца ў Двукосе. верно. Гэта правільны адказ, малайцы, дзяўчаты, вельмі хутка спраўляецеся. Наступны слайд. Калі мы едзем на пляж, мы будуем башні з Пяску. пясок. Наступны слайд, дзяўчаты. Ты выкладваеш у Інстаграм Фотографии. фатаграфіі сябе. Селфи. Малайчына. Гэта правільны адказ, цудоўна. Наступны слайд. Гэта тое, з дапамогай чаго мы перадвігаемся, але ж у Гомелі гэтага няма. Трамвай. Метро. Малайчына. Ні трамвая, ні метро ў Гомелі няма. Так, варыянты былі. Добра, Ганна, цудоўна. І апошні слайд для вас, дзяўчаты. Калі ты захварэла, твоя бабуля гатовіць тебе чай з Медом. мёд бывае з дрэва. Липовый мед. Дрэва, якое гэта дрэва? Липа. Гэта правільны адказ. Малайцы, праходзьце, калі ласка, а Ягора і Вікторыю чакаем. Вікторыя, а як вы вырашалі, што вы будзеце тлумачыць? Ці Ягор вам прапанаваў настойліва? Я сказала, што я буду тлумачыць. Егор схадзіўся са мной. Добра, паглядзім, як Ягор справіцца з першым заданнем з дапамогай Вікторыі. Гэта маленькая сабака. Шаня. Гэта правільны адказ, малайчына. Наступны слайд. Гэтым мы можам пісаць па даске. Дошцы. Мел. А па-беларуску К. Кремень. Я не ведаю. На жаль, 10 секунд прайшлі. Нема варыянтаў. Ягор, нема варыянтаў? Не. Шаноўны Ягор, гэта крэйда. Мел па-руску, крэйда па-беларуску. Наступны слайд. Гэта мы адзяваем на галаву. Ён зроблен з саломы. Мабыць, капелюш? Да, гэта ён. Увага, наступны слайд. Ты ім бываеш, калі ты едзеш у другі горад? Вандроўнік? Нет. Калі ты вандроўнічаеш з гідам? Турыст? Да. Вось
Згід гэта было слова наводка. Вельмі правільна яго ужыла Вікторыя. Яшчэ адзін слайд. Яна ідзе перад днём. Раніца. Да. І яшчэ адзін апошні слайд. На ім ты катаўся ў сваём дзяцінстве. Ровар. Не. Самокат. Да. Гэта была цудоўная гульня. Праходзьце, калі ласка. Пакункі з фразеалагізмамі удалося вам развязаць вельмі добра. І цяпер некаторыя з гэтых фразеалагізмаў, магчыма, стануць вашымі сябрамі ў моўных зносінах. Напрыклад, такія, як абвесці вакол пальца, збіць стропу. Толькі хацелася б, каб у адносінах да вас яны ніколі не гучалі. А вось фразеалагізм «завязаць вузелок» на памяць, безумоўна, трэба, каб ніколі не даваць маху. А выявы з'явы прадмету вельмі годна тлумачылі сваім сябрам. Мне, напрыклад, спадабалася, як гулялі Ганна і Вера. Тое, над чым ездзім, але ў Гомелі няма. Гэта што? Метро. А другая пара. Калі ты вандроўнічаеш, ну, магчыма, вандруеш, ты хто? Турыст. Малайцы. Што тут скажаш? Толькі магу пажадаць вам поспеху ў наступных конкурсах. На рахунку каманд 230 і 280 балаў. Малайцы! Урыўкі з класічных літаратурных твораў мы будзем слухаць у гэтым конкурсе, але спачатку пазнаёмімся з яго умовамі. Каманды прыгадваюць аўтараў літаратурных твораў, гуляюць па чарзе, а колькасць балаў за правільны адказ ад 40 до 10 залежыць ад колькасці спроб. Ягор і Вікторыя, першыя радкі вам. Увага! Міжалешын кустоў, дзе пяе салавей, і шуміць і грыміць срэбразвонны ручэй. Я проста не сумняваюся, што вы чулі гэтыя радкі, магчыма, нават і вучылі на памяць. Я не патрабую назву верша. Я вельмі прашу прыгадаць аўтара гэтых радкоў. Хто гэта? Янка Купала, Кандрат Крапіва, Якуб Колас або Максім Богданович? Колос. Колос, да. Добра. У вас гатовы адказ? Так. Да. Хто будзе адказваць? Віка. Гэтыя радкі напісаў Якуб Колас. Гэта правільны адказ. Верш «Ручэй» напісаў Якуб Колас. А ў якім класе гэты верш вучаць на памяць, Віка? У 7. Добра. Наступнае выпрабаванне для Ганны і Веры. Сівавусы згорблены, я залёг між цінай і гадамі грэюся, сплю на дне ракі. Твар травой аблутаны быццам павуцінай, засыпаюць грудзі мне жоўтыя пяскі. Пра каго ж гэты верш? Ну, пэўна, дзяўчаты мне раскажуць. Дзяўчаты, да вас пытанне. Хто напісаў гэтыя радкі? Янка Купала, Кандрат Крапіва, Максім Богданович ці Владзімір Караткевіч? Гэта Максім Богданович. Мы з Ганнай вырашылі, што гэта Максім Богданович. Гэта правільны адказ. Вы, мне падалося, не вырашалі. Мне падалося, што вы гэта дакладна ведалі. Так. Скажыце нашым гледачам, пра каго гаворка ў вершы ідзе? Пра вадзяніка. Вадзянік – гэта той самы, які залёг між цінай, гадамі грэецца на дне ракі. Дзякуй, дзяўчаты. Наступнае заданне для Ягора і Вікторыі. Кончыўся дзень. Тэкля начавала ў незнаёмай вёсцы. Добрыя людзі накармілі яе і абагрэлі. Яна ўсім расказвала, што ідзе на каляды да сына. І гэткім тонам, гэткай шчаслівай гутаркай, ажно сяляне з нейкай асобай павагай пазіралі на яе, ды пачалі прасіць, каб яна там у сына за іх заступы прасіла ў судах. Вось такія радкі. Знаёмыя вам радкі? Знаёмыя. І вы дакладна ведаеце адказ. Хто напісаў гэтыя радкі? Кандрат Крапіва, Змітрок Бядуля, Янка Брылі, Якуб Колас. Гэта Змітрок Бядуля. Я ганаруся нашымі вучнямі, бо яны дакладна ведаюць, чые радкі, нават не губляюцца.
Змітрок бядуля, а як жа твор называецца? Можа, і гэта мне скажаце? На каляды к сыну. Цудоўна, цудоўныя веды. Вы шмат чытаеце, Вікторыя? Я просто памятаю по праграме. Дзякуй. Ну, дзяўчаткі, Ганна і Верачка, для вас урывак. Данік, як і кожны з малых, меў не адну, а некалькі мянушак. То сівы, то гусак, то манька. Сівым яго празвалі за валасы, асабліва светлыя ўлетку, калі яны выгаралі на сонцы. Гусаком, таму што калісьці яшчэ пазалетась увосень хлопцу нагнаў страху стары Міронаў гусак. Манькай у іхняй вёсцы называюць левую руку, а Данік хацеў чамусьці быць ляўшою і ўсё страшыў, крычаў: «Вось як дам табе з манькі!» Чаму манька левая рука? Як жа тады звалася правая? Гэта ўжо другое пытанне. А першае і галоўнае, хто напісаў гэтыя радкі, дзяўчаты? Кандрат Крапіва, Ян Кабрыль, Міхась Лынькоў ці Якуб Колас? Вашы разважанні, калі ласка. Гэта Ян Кабрыль. Мы з Ганнай вырашылі, што гэта Ян Кабрыль. Вось так хутка даюць адказ нашы дзеці. Дзяўчаты, і твор назавяце? Так. Сірочы хлеб. Вось так, сірочы хлеб, Ян Кабрыль. Дарэчы, цікавы твор, вам спадабаўся? Так. Малайцы. На рахунку Ягора і Вікторыі 310 балаў, 360 у Ганны і Веры. Малайцы. Вось і наступіў фінальны этап гульні. У ім вам спатрэбяцца рашучасць, рэакцыя і вытрымка адначасова. Перад вамі з'явіцца крыжаванка, якую вы мусіце запоўніць адказамі, і кароткая заўвага. Дыграфы «дж» і «з» займаюць 2 клетачкі. Паслухаем умовы конкурсу. Удзельнікі разгадваюць крыжаванку па пытаннях. Падае сігнал каманда, у якой гатова версія. За кожны правільны адказ 10 балаў. Усё вырашыць ваша рэакцыя. Хто выкладае ў школе? Дзяўчаты першыя, гэта Вера і Ганначка. Мы з Ганнай упэўнены, што гэта настаўнік. А дзеці не выкладаюць у школе? Не бывае так, што урок праводзіць вучань. Не ставяцца такія эксперыменты? Не, у вас у гімназіі такога не бывае. Ну, добра. Наступнае пытанне, увага. Па-руску дверь, а па-беларуску? Першымі былі Вікторыя і Ягор. Дзверы. Гэта дзверы. Назоўнік ужываецца толькі ў множным ліку беларускай мове, добра? Працягніце, калі ласка, прыказку. Хлеб усяму. І зноў Ягор і Вікторыя. Голова. Гэта правільны адказ. Хлеб усяму галава. На слуцкім поясе блакітным на срэбры кветка зацвіце. Пра якую кветку гаворка? Калі ласка, Ягор і Вікторыя. Пра Васілёк. Гэта правільны адказ, цудоўна. Адгадайце, калі ласка, загадку. Болей б'ём, ён лепей скача, не сярдуе і не плача. Ганна і Вера, калі ласка. Мы лічым, што гэта мячык. Гэта правільны адказ. Наступнае пытанне. Назавіце 5-й дзень тыдня. Ягор і Вікторыя. Гэта пятніца. Малайчына. Імя пісьменніка, які напісаў аповесць Міколка Паравоз. І зноў Ягор і Вікторыя, калі ласка. Міхась. А прозвішча? Міхась Лынькоў напісаў аповесць Міколка Паравоз. Цудоўна, малайчына. Адгадайце загадку. Бывае чорны, белы і нават падгарэлы. Дзяўчаты, Мы лічым, што гэта хлеб. гэта сапраўды хлеб.
Ён апрацоўвае дэталі на такарным станку. Хто ён? Вера і Ганна. Пакуль Ягор шукаў кнопку, дзяўчаты націснулі, калі ласка. Мы лічым, што гэта токар. Сапраўды так, сапраўды. Па-руску калакольчык, па-беларуску. Вера і Ганна. Па-руску калакольчык, па-беларуску званочак. Сапраўды так, цудоўна. Родная мова, цудоўная мова. Ты нашых думак, уток і... Вікторыя і Ягор. Аховаў. Ягор, вы не правы, не гэтае слово працягвае радок. Дзяўчаты, у вас ёсць шанс падхапіць 5 балаў. Родная мова, цудоўная мова, ты нашых думак, уток і... Основа. 5 балаў. І апошняе пытанне. Раней сяляне жыта сеялі тады, як паяўляліся яны. Вера здагадалася? Гэта камары. Гэта правільны адказ. Дарэчы, авёс пачыналі сеяць, як жаба падавала голас. Шановныя удзельнікі, праляцеў імкліва час, вось і ўся гульня ў нас. Скажу некалькі слоў па выніках 5 і 6 тураў. Цытаты з твораў вядомых беларускіх пісьменнікаў ніякіх цяжкасцей у вас не выклікалі. Вы іх адгадалі адразу, спрацавалі веды. Ні логікі, ні інтуіцыі зусім не спатрэбілася. Малайцы. Крыжаванка, як мы ўжо заўважаем, вельмі падабаецца нашым удзельнікам. Вы спраўляецеся з ёй заўсёды вельмі годна і хутка. Ну, тое самае адбывалася і сёння ў вас. А мне цяпер трэба думаць, каму размеркаваць тыя жменькі. Сёння каманды былі годныя адна адной, гулялі вельмі хораша, праявілі высокія веды. Вось у нас рэдка бывае, каб ракункі фразеалагізмаў развязалі без памылак, а цытаты класікаў адразу з першага разу разгадалі. Як же мы не будем говорить про высокие веды? Малайцы и одна, и другая команды. Тому мое решение такое. Моих 15 баллов одной команде и 15 баллов другой. Віншую с перемогой. Телегульня своими словами завершается. И сегодня первой стала команда Ганна и Вера. У них 440 баллов. 375 очков на запасили Ягор и Виктория. Гэтыя аплодисменты вам. Усе удзельнікі сённяшняй віктарыны атрымліваюць у падарунак слоўнікі з улікам новых правіл беларускай арфаграфіі і пунктуацыі. Няхай для вас не стане адкрыццём, што збіць стропу – гэта значыць заблытаць, а ўзнесці на шчыт – перахваліць. Трускалкі – гэта ягады, а кіях – пачатак кукурузы. Толькі так і не інакш. Говорите и пишите без помылок своими словами. З вами была Алена Траценко. До наступной сустрэчы. Мне здаецца, што гульня сваімі словамі будзе цікава не толькі удзельнікам, але і гледачам, каб узбагачаць іх слоўнікавы запас і напаўняць іх любоўю да роднай мовы. Я згаджуся з Верай, таму што гэта была вельмі цудоўная гульня, але таксама яна карысная для гледачоў, таму што яны могуць пашыраць свае веды.